Рэжым Лукашэнкі пабойваецца НАТО і заяўляе пра змены ў сцэнары вучэнняў «Захад-2025». Сам Лукашенко зноў загадвае чыноўнікам шукаць нафту, якую даўно ў беларусаў забралі. Пра гэта мы сёння паговорым у праграме «Пра свет». З вами Сергей Пеляса і Зміцер Міцкевіч. Прывітанне, Зміцер. Вітаю. Зміцер, я ведаю, што ты падрыхтаваў новую цікавую заяву генерала Муравейкі, які паўтарае ранейшыя заявы пра вучэнні «Захад-2025». Он прыехаў на полігон, так? Але з'явілася і нешта новае. Так, сапраўды, з'явілася новая нотка ў рыторыцы. Давайте спачатку паслухаем, а пасля абмяркуем. Республику Беларусь постоянно обвиняют в агрессивных намерениях. Мы приняли решение и отодвинули районы проведения учений от наших границ. Это сделано для того, чтобы убрать всякого рода инсинуации и не раздражать никого действиями наших войск. Однако хотелось бы отметить, что этот процесс не нужно оценивать как нашу слабость или нашу лояльность или реагирование на какие-то претензии. Мы это сделали исключительно как один из шагов стабилизации обстановки, успокаивания международной общественности. Но сегодня этот процесс почему-то начинает спекулироваться нашими западными коллегами. Уже Польша заявила о том, что готова провести учения дивизионного масштаба у наших границ в районе Гродно, Беловежской пущи. Литва перебрасывает свою бригаду «Железный волк» на полигон Побрада и планирует там проводить действия в 15 километрах от нашей границы. В этих условиях мы оставляем за собой право принять решение и переместить отдельные наши подразделения в ходе учений, чтобы отработать эпизоды исключительно оборонительного характера, в том числе на тех направлениях, которые я обозначил. Зміцер, ну вось гэта новая заява, так што, маўляў, мы раней заявілі, што мы адведзем войскі ад межаў в рамках вучэнняў, маштаб зменшым, ён таксама і сёння пра гэта казаў, ці учора. Але вось то, што Літва і Польша праводзяць свае вучэнні, і таму мы пакідаем сабе права все-таки нейкія там падраздзяленні в іх кірунку высунуць, это нешта новенькае. На твою думку, што гэта азначае? Ну, тут таксама ён кажа, што вось, все-таки не трэба гэта ўспрымаць як нашу слабасць, маўляў, мы маем там нейкі рэсурс для таго, каб адказаць на любы выклік. То бок, ну, ім таксама трэба дэманстраваць нешта. Ну, плюс, зноў жа, спроба нейкім чынам захаваць твар. Паколькі было зразумела, што падобна трэба нейкая дээскалацыя ў стасунках, трэба паказаць, што, ну, все ж таки зараз, напрыклад, яны не збіраюцца нападаць на краіны Захаду вось у рамках гэтых вучэнняў, адпаведна, вырашылі все ж таки градус можа зменшыць. Паколькі падобна, можа, яшчэ разлічваюць на нешта ў гэтых перамовах, якія адбываюцца в рамках перамоваў па сітуацыі в расійска-украінскай вайне. Можа быць, гэта таксама адзін з сігналаў. Я не думаю, што ўвогуле гэтае рашэнне прымалася недзе вот лукашэнкавымі вайскоўцамі. Такога кшталту рашэнне адназначна прымалася ў Крамлі. Дзе могуць быць гэтыя вучэнні, які будзе іх сцэнар, як там все будзе развівацца. І то таму, вот, калі Муравейка гэта кажа, падобна, што якраз артыкулюе вось таксама гэтае жаданне Крамля, ну, нейкім чынам і твар захаваць, але пры гэтым все ж таки галоўнае, што яны рэальна там адводзяць ад самых межаў гэтае вучэнне. Цікава, конечно, будзе паглядзець яшчэ, які сцэнар яны задэкларуюць, ці ўвогуле нешта там будзе, як яны гэта будуць апісваць, бо пакуль мы яшчэ не ведаем. Таму што звычайна все ж таки яны там робяць брыфінг, яны распавядаюць. Ну і плюс яны ж таксама казалі пра нейкую адкрытасць. Да? Маўляў, вось мы таксама, можа быць, кагосьці там хочам запрасіць, толькі гэта палякі адмаўляюцца весці дыялог. Ну, але таксама, вот, можа быць, гэта чарговая спроба нейкім чынам вось так наладзіць гэтыя стасункі. Ну, але, зноў жа, это смешна не супадае з тымі заявамі пра мы, вот, маўляў, не хочам ляскаць зброяю з аднаго боку, але з другога боку мы пакідаем за сабой права падсунуць войскі дзеля адказу там на... Я думаю, он гэта, ведаеш, чаму он это заявіў? Тому што яны зрабілі дээскалацыйную заяву і чакалі таксама адказу ад НАТО. Калі я быў на саміце НАТО, пытаў пра гэта палітыкаў польскіх і іншых заходніх, яны не вельмі верылі в тое, што маштаб будзе зменшаны. Са скепсісам пэўным яны да гэтага падыходзілі. Таму палякі і літоўцы вучэнні будуць праводзіць.
Але тым не менш гэта яўна дээскалацыйны крок, калі сапраўды вучэнні будуць меншымі ўдвая і яны адведуць войскі ад межаў. Гэта як бы добры знак. Зміцер, але адначасова мы заўважылі з табой, што прапаганда, ваенная, вайсковая прапаганда рэжыма Лукашэнкі, яна з вялікім непакоем кажа пра тое, што адбываецца на заходніх межах. Так? Звярнулі ўвагу на нейкую павышаную актыўнасць авіяцыі НАТО. Вось я ведаю, што ты падрыхтаваў матэрыял пра гэта. Да, вот таксама вельмі цікава, што ў той жа момант прапаганда рэжыму Лукашэнкі, ваенная прапаганда рэжыму Лукашэнкі, ну, працягвае вось такое напружанне ствараць сярод у расійскім стылі, так, маўляў, таксама там пра нейкіх нацыстаў распавядаюць на захадзе далей, праводзяць гэтыя паралелі, і таму часам вельмі дзіўна, то бок у іх там што, нейкай сінхранізацыі няма, альбо яны думаюць, што гэта ніхто не маніторыць, гэта не перадаецца на захад. Ну, і тады ў мяне для іх кепскія навіны, гэта ўсё маніторыцца і перадаецца. Вот давайте паслухаем чарговы шэдэўр лукашэнкавай вайсковай прапаганды, што яны там нагаварылі. Беларусь планомерно укрепляет систему противовоздушной обороны. Узловое слово здесь – обороны. Воздушных объектов у границы Синёкой становится в разы больше. Реагировать имеющимся потенциалом становится, конечно, сложнее. И, пожалуй, абсурдным было бы лишь фиксировать, как Запад, отказавшийся когда-то отправлять в нашу сторону гражданские лайнеры, произвел их замену на истребители, штурмовики, бомбардировщики. Причем асимметрично как военной необходимости, так и вообще здравому смыслу. Беларусь точно не та страна, которую отличают военное шатание и бряцание оружием. И ведь наши коллеги со стороны НАТО прекрасно помнят, как мы еще 15 лет назад решили расформировать одну из зенитных ракетных бригад в качестве реагирования, в том числе на стабилизацию ситуации в регионе. Ответом на нынешний боевой аншлаг в небе у наших рубежей стало возвращение стражей неба. Недавно в составе армии сформирован 62-й зенитный ракетный полк. Мы просто не можем позволить себе стать уязвимыми. Зміцер, ну, пропаганда лукашэнкаўская, вот эта военная, да, ВНТВ, она явно занепокоенная тым, што у небе вакол Беларусі лётае шмат натаўскіх самалётаў. Але яны не тлумачаць, чаму гэта адбываецца. Польша вымушаная падымаць авіяцыю, калі расейцы атакуюць Украіну. Каб зарэагаваць, так? Расійская авіяцыя праводзіць масу інцыдэнтаў, парушаючы паветраную прастору дзяржаваў НАТО на Балтыцы. Гэта рэакцыя вось на гэта. Як ты думаеш, чаму яны ввогуле вось такім стылі гавораць, да? Ці гэта звязана, можа быць, з тым, што яны адчуваюць, што вот эта супрацьпаветраная абарона, она слабая? Па-першае, у іх рэальна ёсць праблемы, я думаю, з разуменнем таго, якім чынам гэтая супрацьпаветраная абарона можа дзейнічаць, так бы мовіць. Яны падобна напужаныя досведам Ірана, таму што, ну, вот, карацей, таксама там казалі, што вельмі моцная супрацьпаветраная абарона і гэтак далей, а вынік вось такі. Фактычна там у выпадку некалькіх атак, ну, все, няма больш супрацьпаветранай абароны. І мне здаецца, яны пакрысе тут ужо пачынаюць разумець, чым гэта можа скончыцца. Ну, яшчэ вельмі цікавы момант. Ён там кажа, што мы, маўляў, як жэст добрай волі, там 15 гадоў таму скасавалі адну з адзінак менавіта зенітна-ракетных войскаў. Але гэта не тое, што жэст добрай волі. Гэта проста паказвае ў чарговы раз прыярытэт войска для рэжыма Лукашэнкі. Што папросту на гэта няма грошай. Як бы, а тады, 15 гадоў таму, так увогуле на гэта всім было плеваць. Гэта ж была цалкам іншая сітуацыя. Абсалютна. Цалкам іншая сітуацыя. Да нападу Расіі на Украіну. Зміцер, в працяг этой тэмы Лукашенко падчас сустрэчы з губернатарам аднаго з расійскіх рэгіёнаў там з'явілася таксама военная тэматыка. Там пра ракеты размаўлялі. Так? Раскажы болей пра гэта. Да, і таксама вот не проста военная, яшчэ і авіяцыйная тэматыка. Таму што губернатар Самарскай вобласці прыехаў да Лукашэнкі, і Лукашенко адкрыта заявіў пра шляхі супрацы, якія яму патрэбны. І гэта таксама там космос, авіяцыя. Але цікава тое, што гэта за персанаж, губернатар Самарскай вобласці. Гэта прадстаўнік новага пакалення расійскіх чыноўнікаў, якія з'яўляюцца, ну, вось такімі вернымі псамі Пуціна, можна сказаць. Гэта вельмі важны элемент новага будаўніцтва структуры Расіі,
І тому сапраўды тое, што Лукашенко спрабуе арыентавацца на такога персонажа даволі адыёзнага і даволі скандальнага, вельмі цікава. Ну і тут бачна, можа быць, нейкая і асабістая такая сімпатыя. Давайте паслухаем, як яны размаўлялі. Космос, ракетостроение, авиастроение. Вот то, что нас очень интересует в Самаре, потому что это космос есть космос. И авиастроение, ракетостроение у вас на высочайшем уровне. Космос мы в пристежку работаем с Российской Федерацией по созданию искусственных спутников, чипов, шмыпов этих и прочее. То, что мы переживали, останемся без них. У нас предприятия эти сохранены. Интеграл, Беламо и прочее, которые делают и оборудование для производства этих чипов. Сегодня обходимся. К вашим услугам здесь все, что вас заинтересует, что вы попросите, для вас мы все сделаем. В то же время для нас интересен ваш опыт по ракетостроению и самолетостроению. Благодаря президенту России мы здесь серьезно продвинулись по авиастроению. Самолет «Освей», который мы создадим обязательно, мы выполним свои обязательства. Для Российской Федерации малые, средние, магистральные самолеты, которые нужны в России на такой огромной территории, конечно, нужны. Мы готовы здесь работать. Вы знаете, что у нас мощная ремонтная база по самолетостроению, вертолетостроению, по бронетехнике. Очень серьезная база, мы ее развиваем до уровня производства, чтобы мы могли не только ремонтировать, но и производить. Начинаем с каких-то узлов, особенно в самолетостроении начинали, сейчас вышли на более высокий уровень. В этом плане у нас очень большой интерес к вашим предприятиям. Думаю, что здесь тоже мы найдем точки нашего соприкосновения. Дмитрий, ну тут явно гаворка ідзе про то, что Беларусь, Лукашенко с Путиным утягивают все глыбей у расійскую военную махину, якая воює супроть України. Беларуская промысловость патрэбная Россией для падтрымки военно-промыслового комплекса российского. Тому гучаць тут словы про ракеты, про самолеты, про бронетехнику, так? Лукашенко явно надалей падтрымлівае расійскую агрэсію вось таким чынам, так? Промысловасцю. Там крыніцу фінансавай стабільнасці. Ці не найлепшую і не одну з галоўных. Так, але мы мусім перейсці да наступнай тэмы, якая таксама звязаная з фінансавай стабільнасцю Лукашэнкі, гэта беларуская нафта. Лукашенко зноў шукае ў Беларусі нафту і злуецца на чыноўнікаў і навукоўцаў, якія не могуць яе знайсці столькі, колькі яму трэба. А нафта ў Беларусі была. І было ее даволі шмат. Куды ж яна падзелася і чаму? Больш у сюжэце, а потым абмяркуем праблему ў студыі. Бурить и бурить. Дае загад Лукашенка акуратна наступны дзень, як буйное нафтавае радовішча знайшлі ў Польшчы. Но і Беларусь дасць рады выціснуць яшчэ чорнага золата, падказвае дыктатарская інтуіцыя. Я точно знаю, что у нас здесь резервы есть. Лічба дня 2 мільёны. На гэткі аб'ём мае выйсці нафтавая прамысловасць сёлета. Новыя тэхналогіі рэжым афіцыйна падтрымлівае, абы знайсці вадкасць. Любые бурения, любая геологоразведка должна быть оправдана. То бок адмоўных вынікаў быць не можа. Надзея на 14 дадатковых свідравінаў, кажуць Лукашенку ў навукова-прамысловым цэнтры па геалогіі. Которые вы еще пощупаете. Да, мы их еще пощупаем, проведем по ним полный комплекс исследований. Задаволіць патрабаванні дыктатара амаль немагчыма. Нафту з Беларусі высмактаў Савецкі Саюз. Піка дасягнулі ў 70-е до 8 мільёнаў тонн за год. Мы очень много выкачали нефти, которые у нас были, не знаю зачем. Нафту в Беларуси знайшлі ў 60-х. До моманту незалежнасці Савецкі Саюз, читай Москва, выпампаваў з тэрыторыі ўжо колішняй БССР 85-90 мільёнаў тонн нафты. Усе 30 гадоў утрымання ўлады Лукашенко марыць пра нафтавую незалежнасць ад России. Мы, конечно же, не будем ползать 31 декабря, постоянно на коленях, вымаливая эту нефть. Шукалі чорнае золата і ў нулявых, і дзесятых. У 19-м Лукашенко зноў загадаў дасканала даследаваць Прыпяцкі прагіб, самы пладаносны на нафту беларускі рэгіён. Прарыву не адбылося. Па розных ацэнках запасаў у беларускіх нетрах засталося 10 на 50 мільёнаў тонн. Але гэта рэшта, якую складана здабыць. Одни говорят есть,
Ляху говорит, нет, бурить не будем, а если попробовали там чего-то, достали воду. Александр Ляхаў, гендырэктар Беларусьнафты, пасля нарады казаў журналістам, што адчувае шанец на адкрыццё новага буйнога радовішча. Цяпер у яго няма выйсця. Загад перасягнуць палякаў, якія днямі знайшлі найбуйнейшае радовішча на 22 мільёны тонн. У Беларусі ж здабываецца да 1 мільёна 700 тысячаў тонн вадкасці ў год. Для ўнутраных патрэбаў неабходна 6-7 мільёнаў тонн нафтапрадуктаў, нечыстай нафты ў год. З гэтым Беларусь цалкам бы магла б даваць рады, а краіна магла б не абапірацца на рэсурс Расіі ў гэтай галіне. Дмитрий, ну вот гляди, Лукашенко шмат год загадывае шукаць эту нафту, так? А нафта ў Беларусі была. У 70-е гады здабывалі каля 8 мільёнаў тонн в год. Для параўнання, увесь Савецкі Саюз на піку 80-е гады здабываў прыкладна 600 мільёнаў тонн нафты в год. З гэтага частка была беларускай нафты. Але, канешне, нафта гэта беларуская не ішла на беларускія патрэбы. Калі б Беларусь была незалежнай дзяржавай і на свае патрэбы выкарыстоўвала гэту нафту, магчыма, гэтай нафты бы хапіла нам і да сённяшняга дня. Да? Ну, прынамсі, ёй было больш. І яна б заставалася ў нас. Але Лукашенко задае такое рытарычнае пытанне. Навошта? Чаму яны там эту нафту высмакталі, так? У савецкія часы. Чаму ты думаеш, як бы ты адказалась на гэтае пытанне? Ну, это просто увогуле вельмі такі цікавы падыход. Ну чаму? Ну не ведаю. Хай запытаецца у савецкіх чыноўнікаў. Ну ён же все спрабуе іх капіраваць. Ну вось, ну таму, карацей, таму што там ніхто не разбіраўся зноў жа. Яны маглі высмоктваць все, што могуць. Ну і таму яны высмоктвалі. Была нізкая рэнтабельнасць, ну высокая даволі рэнтабельнасць, пардон, таму што яны выпампавалі все тое, што в прынцыпе даволі лёгкае было для распрацоўкі. Так, і таму яны гэта хутка распрацавалі і шмат здабывалі. А цяпер там же таксама засталася пэўная колькасць нафты. Але праблема ў тым, што яе цяжка здабыць ужо. Ну гэта не рэнтабельна проста. Ты можаш там распрацоўваць, бурыць і так далей, але просто гэта не аплоціцца. І таму з гэтым ёсць праблемы. Але тут само усведамленне Лукашэнкі пра гэтую нафту, гэта рэальна як спадзяванне, як в нейкіх расійскіх казках. Да? Нейкі Емеля ляжаў на печы, а пасля бабах яму цуд прываліў. І вось такое адчуванне, што Лукашенко толькі на такі цуд і спадзяецца, што вось гэтая логіка. Трэба штосьці знайсці. Ну але ж нельга так, як дзядзя Фёдор, да? В мульцікі пра Прастаквашына, які пайшоў з лапатай капаць клад, выкапалі там 2 разы капнулі. Мне узгадваецца, што іншы прыклад. Калі казаць пра казкі ці фальклоры, то калі разумееш, там цар ці кароль дасылае сваіх там слугаў шукаць штосьці. А так насамрэч невядома, дзе гэта і што. Пайдзі туда, не знаю куда. І чыноўнікі яму тлумачаць, і не могуць яму патлумачыць, што нафты няма. Няма нафты. А чаму няма? Таму што Беларусь трактовали коммунисты в Кремле як колонию. Так? Беларусь, Украина, все советские республики. Так? Азербайджанская нафта так само шла на потребу коммунистов. Ось. Тому в Беларусі нема нафти. А особливо, якби у його дах з'їжджає, коли він читає новину, що в Польщі, на узбережжі Польщі, на Балтиці, знайшли велике родовище, 22 мільйони тонн нафти. У поляків, значить, є нафта, а у нас нема. Чому? Тому що чиновники кепсько шукають. Так, значить, ну і ось в ягонай логіцы гэта працуе менавіта так. І вось таксама он не думае, што там трэба штосьці пабудаваць, то бок трэба нейкім чынам там развіваць эканоміку, ну таму што ёсць жа краіны, у якіх увогуле няма карысных выкапняў. Так. Ну якія карысныя выкапні, не ведаю, в Нідерландах. Але нармальна ж жывуць. І вось гэта проста розніца ў гэтым еўрапейскім падыходзе, які для беларусаў якраз такі уласцівы штосьці зрабіць сваімі рукамі, пабудаваць. Адрозніваецца ад вось гэтага азіяцкага падыходу, што сесці на нейкую трубу і на ёй сядзець. І гэта ж таксама вось хтосьці яшчэ раней прапанаваў добрую тэорыю, што в Расіі сыравінная эканоміка, і в Беларусі сыравінная эканоміка. Толькі Расія здабывае нафту з зямлі, а Беларусь, то бок рэжым Лукашэнкі, здабывае нафту з Расіі. І вось, собственно, в гэтым і ёсць логіка ў яго проста жаданне пабудаваць тое самае, такую ж эканоміку, як у Расіі, там, дзе гэта проста немагчыма. Так. Ну, все, просто няма такога рэсурсу. Трэба спадзявацца на людзей, а людзей выпіхіваюць з краіны всялякім чынам. Так. То бок чалавечы патэнцыял марнуецца. Ну і вот маем такую Да. ситуацию. Давай яшчэ прапаную пад канец нагадаем гэтыя лічбы. Это вельмі маляўніча выглядае, вельмі адразу зразумела карціна. Так? Беларусь здабывае цяпер не цэлых 2 мільёна тонн нафты. Так? На піку было 8 мільёнаў нават у 70-е гады. І за все гэтыя гады
ад пачатку прамысловай здабычы в 65-м, здаецца, годзе, прыкладна 60 гадоў, здабылі 144 мільёны тонн нафты. Гэта шмат. Вот і з гэтага часу, з гэтых 60 гадоў, палова прыкладна часу гэта савецкія часы, калі гэту нафту проста забіралі ў беларусаў. І калі б Беларусь была незалежнай дзяржавай, гэта б все шло на патрэбы беларусаў. Але, на жаль, Беларусь была калоніяй, часткай расійскай імперіі, і беларусаў абкрадалі з усяго, у тым ліку з нафты. А Лукашенко да гэтага часу так гэта не зразумеў, і ніхто яму гэтага не патлумачыў. Абсолютно. Ну и вось атрымліваецца такая ситуация, что ён спрабуе базаваць эканоміку вот нібыта на таких гэтых танных ресурсах, а калі іх няма, то ён просто і не ведае, што рабіць. Ну падзіце, знайдзіце вось. Ну. І вось на гэтым песімістычным матыве прапаную скончыць нашу праграму, бо час у нас скончыўся. Дзякуй, Зміцер. Дзякуй вялікі. Дарагія сябры, гэта была праграма пра свет на Белсаце. Для вас працавалі я, Сергей Пелеса, і мой калега Зміцер Міцкевіч, а таксама журналісты і вся каманда нашай праграмы. Бывайце, трымайцеся, да наступнай сустрэчы.